Прывітанне усім фэнам року і метала. Сёння для вас працуюць вядучыя Владимир Антипович і Владимир Зайченко, які яшчэ знаёмы вам тым, што ён з'яўляецца кіраўніком мінскага рок-клуба. Привитание рокеры-металлисты. В минулый раз мы рассказали вам про группу Judas Priest. Сегодня еще одна знакомитая. Гэта калектыў Def Leppard, які яшчэ пры народжанні быў названы крытыкамі маладой хваляй новага металічнага року. Зараз слухаем Def Leppard. Добрыя баевікі. Нават сам Ричі Блэкмор, король хардрокової гітари, який побував на їх концерті і отримав добре враження, сказав у своєму інтерв'ю: «Хлопці добре змішують велику кількість гуків, да ще можуть грати мелодію». А зараз мы развітваемся з вами. Я вядучы Владимир Антипович і вядучы Владимир Зайченко. Праз месяц рассказ про монстров глэм-рока группу KISS.